Навіны Міншчыны на нашем канале. У студии Сергей Манько. Вітаю вас и коротко про галоўнае. Пасяўная арыфметика. Амаль 75% яровых збожжавых и зернебобовых посеянов в области. Все люди к этому готовы. Я думаю, что с поставленными задачами, которые у нас есть в хозяйстве, мы справимся. Про аграрный марафон наш репортаж. Суседский погляд, пресс-тур для украинских журналистов зладзили ў Нясвійскім районе. Белоруссия сделала прорыв во многих направлениях. Колоритный отпочинок, лепшую агросядзібу выбирают на Міншчыне. 100 метров до леса, 500 метров до озера. Тут не надо не ехать никакой санаторий. Мінулыя выходные в области адзначыліся ўсплёскам аварыйнасці з цяжкімі наступствамі. 9 буйных ДТЗ адбылося ў рэгіёне. Загінулі 3 людзей. Шакуючы выпадак у Смалявійскім раёне. Днём у вёсцы Слабада 23-гадовы кіроўца на падпітку і без правоў выехаў на тратуар і збіў пенсіянерку, якая гуляла з гадавалым унукам, які знаходзіўся ў калясцы. Жанчына загінула на месцы, дзіця ў лякарні. А на Верейшчыне лоб у лоб сутыкнуліся 2 грузавікі, што перавозілі дровы. Ад моцнага удару кіроўцаў абедзвюх машын і аднаго пасажыра заблакіравала ў кабіне. Вызвалілі пацярпелых выратавальнікі. Усе трое дастаўлены ў мясцовую лякарню. І яшчэ з надзвычайных здарэнняў пакінутая без нагляду свечка стала прычынай пажару ў чэрвені. 68-гадовая гаспадыня кватэры ў гонар вернай нядзелі запаліла агонь каля абразоў. Свечка перакулілася, полымя перакінулася на фіранкі. Жанчына не здолела патушыць пажар самастойна і звярнулася па дапамогу да суседзяў. У выніку кватэра цалкам выгарала. Гаспадыня не пацярпела. Да іншых тэм. Пасяўная арыфметика. Амаль 75% яровых збожжавых і зернебобовых пасеянаў в области. Па тэмпах кампаніі Міншчына ў лідарах сярод рэгіёнаў Украіны. Так, за мінулыя суткі механізатары адолелі адразу 10% пасяўных плошчаў. Механізатары абяцаюць укласціся ў сціслыя тэрміны, пры тым, што адначасова неабходна сеяць і збожжа, і кукурузу, і цукровыя буракі. Каб заахвоціць механізатараў за якасную сяўбу, у гаспадарках распрацавалі адмысловую сістэму матэрыяльнага стымулявання працы. Про аграрны марафон наш рэпартаж. Пасяўная ў гаспадарцы Агранёманскі распісана літаральна па хвілінах. Час абмежаваны. Механізатарам і аграномам даводзіцца разам распрацоўваць аграрную стратэгію. Пакуль адны рыхтуюць палеткі, іншыя сеюць. Такім чынам спрабуюць здагнаць час пасля працяглай зімы. Очень уже хотелось, уже затяжная такая зима. Но все собралось как-то все в одно место, в одно время. И свекла, и зерно. Будем стараться. За дней 10, думаем, отсеемся. Вот это наш ячмень, сорт «Стратус», суперэліта, который мы высеваем на своих площадях. Гаспадарка на Стаўбцоўшчыне лічыцца эліт-гасам, таму на насенне грошаў не трацяць, наадварот зарабляюць. Якасны пасяўны матэрыял карыстаецца попытам у калег з усёй краіны. Здесь было 550 тонн. Осталось сейчас на данный момент 70 тонн. То есть все пойдет в землю? Да. Это все это наш будущий урожай. Зранку до позняга вечара у рэжыме нон-стоп і так ужо тыдзень працуе экіпаж механізатара Дзмітрыя Сахадакевіча. Магутны трактар і найноўшы пасяўны агрэгат робяць сваю справу на выдатна. Гэтае поле ў 2 гектары адолелі менш, чым за дзень. Секретов никаких нету, просто уже навыки может. Поле подготовлено ровно сеется, и машина не ломается, все нормально тогда, все технологии соблюдены. Все регулировочки, все соблюдено, и все, я думаю, все будет нормально. Сеялка, да рэчы, беларускай вытворчасці на полі паказала сябе толькі з лепшага боку, нягледзячы на ўнушальныя памеры, простае абслугоўванне і кіраванне. Она маневренная, и хорошо разворачиваться. Здесь загортачи, колесики прикатывают, загортачи загортывают, все получается аккуратненько и ровненько. Стараны спецыялісты ў гаспадарцы падтрымліваюць матэрыяльнай за якасць і аператыўнасць работы, прадугледжаны дадатковыя выплаты. Каждый старается. Если он за день получает порядка 250-300 тысяч и плюс еще 30%, это 300 тысяч, это 390 тысяч в день, это нормальный заработок. Сроки сжались, и все люди к этому готовы. Я думаю, что с поставленными задачами, которые у нас есть в хозяйстве, мы справимся. Тетяна Криштофович, Сергей Манько, Максим Рогаўнюк, Міншчына.
Суседскі погляд, прэс-тур для украінскіх журналістаў арганізавалі на Меншчыне. Прадстаўнікі дзесяткаў асноўных рэспубліканскіх і рэгіянальных інфармацыйных агенцтваў, газет, тэле- і радыёкампаніі пабывалі ў Нясвійскім раёне. Для гасцей зладзілі экскурсію ў Радзівілаўскі палац, які пасля рэканструкцыі поўнасцю адкрылі для наведвальнікаў. Аднак толькі культурныя праграмы не абмежаваліся. Журналістаў зацікавіў перадавы вопыт мясцовага агракамбіната «Сноў». Гаспадарка з'яўляецца прыкладам паспяховай работы аграхолдынга з замкнёным цыклам вытворчасці. Мы видим и имеем возможность уже констатировать на сегодняшний день для себя, что Белоруссия сделала прорыв во многих направлениях. И вот этот опыт, он очень важен. Я думаю, что вот то, что делает руководство этого комбината, это образец, это тенденция, это бренд развития всего агропромышленного комплекса Беларуси. И я так полагаю, что и Украины. Впечатление самое, конечно, оптимистическое. Нормальный производственный комплекс, прекрасная технология, хорошая перспектива. Конечно же, ожидание обоюдное, наверное, в том, что все-таки, чтобы наше экономическое сотрудничество становилось плотнее, теснее, чтобы появлялось больше совместных проектов. Ну и как следствие, для нашей страны, конечно, было бы очень полезно, соответственно, инвестиции в нашу экономику, в экономику нашей области, экономику нашей страны. Каларытны адпачынак лепшую аграсядзібу выбіраюць на Меншчыне. Уздзенскі раён сёлета прадставіць домік на вёсцы Валерыя Бондара. Турыстаў і прыхільнікаў сельскага адпачынку тут прымаюць на працягу 3 год. Аграсядзібу гаспадара балуткаваў на месцы былога бацькоўскага дома і здзіўляе наведвальнікаў не толькі традыцыйнымі паслугамі, але і ўласным музеем даўніны. У яго аграсядзібе прадстаўлены старадаўнія прадметы побыту: патэфон, бацькоўскія інструменты, сельскагаспадарчыя прылады. Летась Валерый Бондар ужо перамог у абласным конкурсе ў намінацыі «Стыль і гармонія». Сёлета спрабуе свае сілы яшчэ раз. Летом обычно не проходит такое, не бывает такого дня, чтобы люди не останавливались и не фотографировали, не просили зайти посмотреть. 100 метров до леса, 500 метров до озера. Тут не надо не ехать ни в какой санаторий. Господи, свежий воздух, птички. Хотелось бы какое-то озерцо выкопать, чтобы люди могли с удочкой походить, не отходя с агроусадьбы куда-то на озеро. Задумок много. Летапіс жыцця ў Вілейскім краязнаўчым музеі адкрылася выстаўка жывапісу Івана Патапчука. Днямі майстар пэндзля, ураджэнец Вілейкі, адзначыў 80-годдзе. Юбілейная выстава стала своеасаблівай творчай споведдзю аўтара. Сёння ва ўласнай калекцыі мастака сотні твораў. На выставу адабралі 20 лепшых палотнаў. Па гэтых карцінах можна вывучаць жыццёвы і творчы шлях Івана Патапчука. Значная частка твораў прысвечана маляўнічым краявідам Вілейшчыны. Дарэчы, апошні час Іван Рыгорович шмат працуе з прыродным матэрыялам, ператварае дрэвы ў вазы і дэкаратыўныя скульптуры. Основные работы у меня здесь что? Мои родители, отец и мать. Дальше свой портрет своей семьи. Хорошая работа. И пейзажи, и мысли, размышления такие вот. И пейзаж, и виды Вілейкі, еще работаю. Я и сейчас работаю, еще, пока силы хватает. Нам вельмі прыемна, што менавіта адчынілася гэта выстава, юбілейная выстава, і вельмі прыемна, што вынікам гэтай выставы стала папаўненне нашай калекцыі мастацтва, менавіта карціны новабудоўлі Вілейкі. І на гэта ў мяне ўсё. Добрага вам настрою і да сустрэчы.